Партнер программы – компания МТС. Якостная и надежная мобильная сувязь по всей Беларуси. День добрый, панове! Вёска Гудагай, Островецкий район, Гродзенская область, Республика Беларусь. Гэта сёння, панове, вёска Гудагай, а раней гэта было мястэчка. І тут на знаку нават пазначана літарай М. Мястэчка Гудагай. Ну, дык што, панства, заглянем у старое мястэчка Гудагай. За мной. Назова Гудагай, панове, яна вельмі колішняя і цікавая. У гістарычным слоўніку, паважаныя, ёсць такое слово «гудай». І слово гэта азначае назову старажытнага колішняга народу гудаяў. І вось народ гэты ўзгадваецца яшчэ аж у часы Рымскай імперіі. І там, значыцца, у гэтым слоўніку гаворыцца, што падышлі войскі рымскія, і разам з імі войскі і іншых народаў, якія былі пад моцаю рымскаю, гэта грэкі, персы і гудаі. І хто ведае, панове, можа калісьці менавіта вось тут і была сталіца гэтага колішняга народа гудаяў, якую звалі Гудагай. Калісьці тут, панове, нейкі народ старажытны жыў, бо вось ля Гудагая быў знойдзены колішні старажытны могільнік з рэшткамі трупаспалення. І гэты могільнік датуецца першым тысячагоддзям нашай эры. Уяўляеце? І вось калі там праводзілі раскопкі, то там былі знойдзены і рэшткі глінянага посуду, там былі знойдзены сякеры, нажы, наканечнікі дзідаў, спражкі, шмат чаго іншага. Так што, мусіць, панове, тут вось калісьці жыў той колішні народ гудаі, гуды. Бо вось нашыя суседзі, літоўцы, яны і па сённяшні дзень беларусы называюць гудамі. Ну, а вось Гудагай знаходзіцца якраз побач з Літвою. Тут да Літвы тут пару кіламетраў за лясочкам. Якраз так вот недзе будзе. Ну і раней жа у лес хадзілі за грыбамі. Тут разам адзін мяжы ж не было, адтуль літоўцы, адсюль беларусы ідуць, значыцца. Ну і той же літовец па лесе ходзіць так памалу, павольна, пакуль гэты грыб знойдзе, возьме, у кошык пакуль пакладзе. Дык нашы за гэты час ужо ўвесь лес збагнуць, уже кош грыбоў набяруць, да хаты прынесуць і другім годам уже пайгралі туды зноў. Ну, так літоўцы нават такую прыказку склалі. Ну, калі сядзіць ужо літовец там дома ў хаце ў фатэлі, і тэлевізар пазірае, і калі за дзень хто разы два пройдзе вось так перад ім, дык он уже кажа: «Ну, што ты тут носішся па хаце, як той гуд з кошыкам?» А вось у летапісных кнігах, панове, Гудагай узгадваецца на самым пачатку 16 стагоддзя. Ну, а калі казаць уже так больш дакладна, дык гэта ў 1509 годзе. І вось тады, ў 1509 годзе, ён належаў мядзельскаму намесніку Урбану.
Значыцца, а як ён патрапіў вось да Урбана? Ну, вельмі проста. Ось я вам зараз раскажу як. Гэта, значыцца, Урбан, ён быў мядзельскім намеснікам. Ну, а мядзель жа гэта не яго ўласнасць была, а ён марыў, каб і сам ведзець, што такое хорошае прыдбаць, значыць. Ну і таму грошы там не прапіваў, не прагульваў, а складваў усё капеечка да капеечкі. Значыцца, ну і калі падсабраў трошкі, так раз он пачуў, што ашмянскі баярын Станка Ганусавіч прадае гудагай свой. Ну і гэта, значыцца, ён тады Урбан на коня і прыскакаў сюды. Ну, паглядзець гэта, значыцца, што ж за гудагай такі, ці варта ж грошы ўкласці ў гэты гудагай. Ну, а калі сюды прыехаў, ды агледзеў усё, дык падышоў да гэта Станкі, ды кажа, што Ганусавіч, плачу наяўнымі, колькі скажаш. І ні аб чым больш не пытаю, а ўсё тут забіраю. Ну, вось таго часу, панове, тут і пачалі ўжо пажываць і дабра нажываць паны Урбаны. Ну, а пазней іх пачалі зваць ужо не Урбаны, а Урбановічы. Ну, і вось Урбановічы гэтыя былі такія малайцамі, яны ў шапку не спалі. Не прайшло гадкоў 50, панове, як ужо ў летапісах гудагай узгадваць ужо як маёнтак і як двор, як уласнасць ашмянскага зямяніна Яна Урбановіча. Ну, а зямянне гэта людзі такія былі няпростыя гэта людзі былі. І ось, дарэчы, паслухайце, што пра гэтых зямян кажа гістарычная даведка. Гістарычная даведка зямяне ці зямляне ад слова зямля. Катэгорыя ваеннаслужачага насельніцтва Вялікага княства Літоўска, частка феадальнага саслоўя. У 15-16 стагоддзях назва зямлянне пашырылася ва ўсходніх землях Вялікага княства Літоўска, што тлумачыцца ўжываннем польскай тэрміналогіі, перасяленнем часткі польскай шляхты ў Вялікае княства Літоўскае. Заможная частка зямян ці зямлян злівалася са шляхтаю, бяднейшая, бліжэйшае па становішчы да панцырных баяраў полацчыны, знаходзіліся ў васальных адносінах з вялікім князем Вялікага княства Літоўска ці феадаламі. Зямянне павінны былі плаціць чынш ці каняўшчыну, але ў выпадку вайны іх не сплачвалі, а станавіліся з канём і рыштункам у войска. Зямянне выступалі не пад павятовай харугвай, а толькі ў атрадзе князя. У адрозненні ад шляхты яны не ўдзельнічалі ў соймах. Пасля падзелу Рэчы Паспалітай зямянне былі абкладзеныя падаткам, але ў меншым памеры, чым сялянне, і не змешаныя з імі. Шмат хто з зямян змог даказаць сваё шляхецкае паходжанне перад дваранскім дэпутацкім сходам. І калі вось да гэтага зямяніна Яна Урбановіча прыскокаў ад князя ганец і казаў яму, што «Пане Яне, варагі на нашу зямлю ідуць», то пан Ян Урбанович вось выходзіў з хаты, сам на коня сядаў і яшчэ ў войска Вялікага княства Літоўска пастаўляў 2 узброеных ваяроў на конях і 1 ваяра пешага, ну, ці як раней казалі, 1 драба. Ну, а служыў Ян Урбанович у харугве князя Слуцкага. І служыў, кажуць, вельмі добра. Я, напрыклад, пра яго не чуў, а нічога дрэннага. Ну, вось, правда, не ведаю, як яго сыны былі, наогул, ці былі ў яго сыны. Бо справа ў тым, што пасля ягонай смерці гудагай вось перайшоў да ягонай дачкі, да Соф'і Янаўны Урбанович. Урбановичам гудагай належаў аж да канца 16 стагоддзя. Ну, а пасля Урбановича гудагай стаў уласнасцю віленска-харунжага, гэтага, як яго, Яна Тракініцкага. Ну, а пасля тут ужо ўладарыў ягоны зять, Ян Аўламчынскі. Ну, адным словам, пасля Урбановичаў тут гаспадары даволі часта пачалі мяняцца. Тут пасля быў за гаспадара і Ян Абрамович, і Юрый Астроўскі, і Лекуцеўскія, і Скірмунты, Садускія. А недзе на пачатку 18 стагоддзя гудагай стаў уласнасцю Міхала Козела-Паклеўскага. І вось з імем, панове, гэтага Міхала Козел-Паклеўскага звязана тут у гудагаі гісторыя з'яўлення тут мясцовага касцёла.
А справа вось у чым. Вось тут ад Удагая недалёка колись праходзіў тракт старажытны, ну, які звязваў паміж сабою Вільню і Смаленск. Дык вось на гэтым тракце даволі часта рабавалі, людзей забівалі, і гэты тракт празвалі чорным шляхам. А хто рабаваў? Ну хто? Тыя, што сёння рабуюць, бывае. Хто нічога не садзіць, не сее, хто такі глядзіць, каб дзе украсці, што абрабаваць каго. Дык яны вось сядалі гэтага шляха і чакалі, пакуль які купец багаты ехаць туды будзе. І вось ехалі за Смаленска гэтым шляхам купцы. Дык гэтыя зладзюгі напалі тут ля Удагая на іх купцоў пазабівалі, а дабро сабе забралі, у лес сюды занеслі і пачалі дзяліць. Раздзялілі ўсё параўну, а застаўся толькі абраз адзін Маці Божай. Абраз быў простенькі, без срэбра, без золата, без камянёў каштоўных. Ну, навошта зладзюгам безбожнікам ён? Ну, так і застаўся ляжаць ля дуба. А па лесе хадзіў ляснік. Дык ён знайшоў гэты абраз праз некалькі дзён і забраў да сябе ў леснічоўку. І вось праз пэўны час, панове, пайшла па наваколлю чутка, што ў лесе знайшлі абраз, які цуды творыць. І пайшлі з усіх бакоў тады ў Гудагай людзі, каб пакланіцца гэтаму абразу, ну і папрасіць збавення ад хвароб і ад няшчасцяў розных. І кажуць, што гэты абраз гудагайскі рабіў тут вялікія цуды. І вось людзі на тым самым месцы, дзе знайшлі гэты абраз, пабудавалі невялічкую каплічку, абраз паставілі ў гэтую каплічку і хадзілі маліцца да гэтага цудадзейнага абраза Маці Божай. Але вось у 1660 годзе сюды прыйшлі шведы, і яны падпалілі гэтую капліцу. Але абраз людзі выратавалі. На той час вось тут, у Гудагаі, уладарылі такія шляхцічы развадоўскія. Вось гэтыя шляхцічы развадоўскія, гэты цудадзейны абраз забралі, Гудагай прадалі і самі адсюль з'ехалі. Дык вось, панове, калі на пачатку 18 стагоддзя у Гудагаі пачаў уладарыць шляхціч Міхал Козел-Паклеўскі, то яму распавялі пра гэтую ўсю гісторыю, і ён вырашыў абраз вярнуць у Гудагай. Вось пан Міхал задумаў гэтую справу зрабіць, вярнуць сюды абраз. Але вось ехаў ён аднойчы з варшаўскага сойма, і на яго па дарозе напалі бандыты і забілі пана Міхала. А ў яго дома засталася вось маладая жонка Людвіга з роду Солістроўскіх з малымі дзецьмі на руках. І Людвіга вельмі плакала па сваім мужу, таму што яна любіла Міхала. Ну, але што ж ты слязьмі ж не дапаможаш, ты ж яго слязьмі вось з магілы не падымеш. Ну, а дзяцей жа трэба расціць, трэба вучыць іх, і сама яшчэ была маладая. Ну, і калі праз пару гадоў да яе пасватаўся гэты полацкі абозны Юзаф Война, то яна згадзілася стаць ягонай жонкай. Вось кажуць, што Людвіга з гэтым Юзафам Войнаю яны добра жылі. Але вось праз пэўны нейкі час пачаў ёй сніцца яму ж Міхал. І кажуць, прыйдзе ноччу, стане вось ля ложка ў ізгалоўя і стаіць, маўчыць, нічога не кажа. Ну, які ж тут сон? І так кожную ноч. Ну, Людвіга пачала маліцца за супакой душы ягонай. У касцёле, у ашмянах імшу яму заказваць, але нічога гэтага не дапамагала. Ён ось не пераставаў хадзіць да яе. Ну, і вось людзі ёй падказалі, што кажуць, што Людвіга, ты ведаеш, што гэта мусіць ён хоча, каб ты у Гудагаі пабудавала касцёл. Ну, зрабіла тое, што хацеў зрабіць ён, што не паспеў. І ў гэты касцёл, каб ты вярнула цудадзейны абраз Маці Божай Гудагайскай. І вось Людвіга аб усім гэтым распавяла свайму мужу Юзафу Войне, і яны разам вырашылі ў Гудагаі пабудаваць касцёл. Касцёл яны будаваць пачалі на тым жа самым месцы, дзе калісьці быў знойдзены цудадзейны абраз Маці Божай, і дзе калісьці стаяла каплічка, якую шведы спалілі. І вось гэты касцёл яны пабудавалі тут у 1764 годзе. І 19 студзеня 1764 году ён быў урачыста асвечаны ў гонар звеставання Найсвяцейшай Дзевы Марыі. So aluama violana di amare, te aluae araimana diae. So aluama violana di amare, te aluae ariamana diae. So aluama violana di amare, te aluae ariamana. So
Людвіга знайшла гэтых шляхцічаў развадоўскіх, у якіх знаходзіўся цудадзейны абраз Маці Божай Гудагайскай, выкупіла гэты абраз у іх і прывезла ў Гудагай. І абраз той быў змешчаны ў касцёле на галоўным алтары. І вось невядома, хто і калі намаляваў гэты абраз, але вядома аб цудах абраза гэтага. І вось расказваюць, што ў 1920-х гадах, калі ў касцёле ішла імша, то вось дзверы расчыніліся, і сюды на каленях увайшоў гурт людзей. Яны на каленях праз увесь касцёл падышлі вось сюды да алтара і пачалі маліцца Маці Божай Гудагайскай. І вось калі імша скончылася, то яны распавялі, што прыйшлі яны сюды з Гальшан, і што вось у Гальшанах дактары іхняга земляка адправілі да хаты, сказалі, што ён невылечана хворы. А ён прыйшоў вось сюды ў Гудагай, памаліўся цудадзейнаму абразу і вылечыўся. І яны таксама прыйшлі сюды, каб пакланіцца цудадзейнаму абразу Маці Божай Гудагайскай. І Людвіга і Юзаф войны, вось яны, пабудаваўшы тут гэты касцёл, запрасілі сюды манахаў ордэна босых кармелітаў і падаравалі ім і касцёл, і ўвесь Гудагай у вечнае карыстанне, каб тыя вось жылі і маліліся на гэтым святым месцы. І вось босыя кармеліты тут яшчэ пабудавалі кляштар і жылі ў гэтым кляштары. І праіснавалі тут босыя кармеліты ў Гудагаі аж да 1831 году, таму што пасля паўстання шляхецкага босых кармелітаў з Гудагая папрасілі, а кляштар разабралі наогул. Касцёл быў зачынены, абраз цудадзейны гудагайскі быў адсюль вывезены ў Ашмяны. І вось толькі ў 1906 годзе гудагайская парафія была адноўлена, і сюды ізноў жа вярнуўся цудадзейны абраз Маці Божай Гудагайскай. А вось босыя кармеліты, панове, сюды вярнуліся толькі ў 1990 годзе. Правда, вось я не знаю, яны басанож сюды ішлі ці ў абутку. Але вось з таго часу, калі сюды вярнуліся, тут штогод 16 ліпеня збіраюцца пілігрымы, каб памаліцца Маці Божай Гудагайскай. І тады вось званы на гэтай званіцы на ўсю моц спяваюць хвалу Богу. Li
Ёсць такое меркаванне, што вёска Гудагай з'явілася тады, калі быў знойдзены цудадзейны абраз Маці Божай і калі тут была пабудавана каплічка. І вакол каплічкі пачалі селіцца людзі. І вось так з'явілася вёска. І тады ж, кажуць, і з'явіліся вось гэтыя могілкі. На сённяшні дзень, панове, вось тут зараз у Астравецкім раёне Гудагай 2. Гэта вёсачка Гудагай, дзе касцёл знаходзіцца, і станцыя Гудагай вось тут, куды праходзіць чыгунка. Раней станцыя Гудагай вось гэтая звалася вёска Слабодка. Але справа ў тым, што калі клалі чыгунку ў 1873 годзе, то там на мапе было пазначана, што чыгунка павінна ісці праз Гудагай. А да Гудагая трэба рабіць кручок было. Таму чыгунку паклалі проста, а вёску Слабодку перайменаваць у станцыю Гудагай. Так пад Астраўцом і з'явілася 2 Гудагаі. Дарэчы, панове, вось тут пад Гудагаем нарадзіўся наш знакаміты беларускі пісьменнік, публіцыст, крытык Адам Мальдзіс. А вось сюды на станцыю Гудагай, вось там была школа, і ён хадзіў сюды ў школу. Ну, а калі вырас, то ён прыязджаў сюды ўжо разам са сваімі сябрамі. Асабліва часта бываў са сваім сябрам Уладзімірам Караткевічам. Ну і кажуць, што былі тут госці даволі частыя. І гэта вакзал ўсё добра памятае, як тут прахажваліся гэтыя 2 вясёлыя гаваркія сябры Адам Мальдзіс і Уладзімір Караткевіч. Як толькі ты з усёй пяшчотай у сэрца мне зірнеш наўпрост, душа пакіне сваю самоту, каб не забыць ніколі пра мілосць. Святло сустрэч і боль расстання хачу дзяліць з табой заўжды. Руцэ рука, душы каханне і доўгі шлях праз дні гарады. Мы марных слоў казаць не хочам, усё без іх вядома нам. Да сэрца праўду даносяць вочы, і мы удзячныя сэрцу і вачам. Вось хлапцы тут малейшыя, ды кажуць, Гудагай наш завецца таму, што тут усё гудзіць. Я кажу, што тут у вас гудзіць? А яны кажуць, гудуць нашы тэлефоны МТС. Таму што шмат хто цікавіцца гэтай гістарычнай мясцінаю. А кампанія МТС дапамагае падтрымліваць нам сувязь. І не дзіва, панове, што тут нараджаюцца мастакі, пісьменнікі, што сюды любяць прыязджаць творчыя людзі, таму што мясціны тут, гляньце, сапраўды маляўнічыя. І кажуць, што вось гудагайская зямля падобна да Швейцарыі. Ну, ці то наадварот, Швейцарія падобна, да, вось да гудагайскай зямлі. Ну, тут спрачацца я не буду, таму што на гудагайскай зямлі вось пабыў, а ў Швейцарыі яшчэ не. Але гэта ў планах, панове, таму што і там, у Швейцарыі, нашы беларусы пакінулі свой добры след. Так што у нас яшчэ шмат цікавых наперадзе падарожжаў. Ну, а на сёння, паважанае панства, да пабачэння. Пайду сабе вось паціху ляском. Можа, што цікавае ўбачу, вам распавяду. Так што усяго вам найлепша, паважанае панства. Красуйцеся, шаноўныя. Да пабачэння!